Нягледзячы на дождж, у жыхароў аграгарадка Прыбалавічы святочны настрой. На ўрачыстае адкрыццё доўгачаканай зоны адпачынку сабраліся ўсе, хто ўласнымі рукамі ствараў гэты сапраўды неабходны аб'ект. Раней на гэтым месцы была пустэча, якую жыхары аграгарадка калектыўна вырашылі акультурыць. Прынялі ўдзел і атрымалі перамогу ў адкрытым конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў. 10% ад неабходнай сумы для рэалізацыі праекту сабралі мясцовымі жыхарамі. Астатнія 13,5 тысяч рублёў былі вылучаны з абласнога і рэспубліканскага бюджэту. Выдзеленыя дзяржавы сродкі былі патрачаны на набыццё апаратуры і матэрыялаў, а ўсе неабходныя работы праводзіліся гаспадарчым спосабам. На заклік адгукнуліся як працоўныя калектывы, так і ўсе жыхары аграгарадка. Абыякавых не было, працавалі упарта і шмат. Кожны ўнёс сваё пасільнае ўкладанне ў гэтую агульную добрую справу. Вынік зладжанай каманднай дзейнасці зараз радуе і натхняе. Побач з зонай адпачынку ў Прыбалавічах размешчана царква Пакрова Прасвятой Багародзіцы, якая налічвае больш як 200 гадоў. Яна з'яўляецца помнікам драўлянага дойлідства 18 стагоддзя і гісторыка-культурнай каштоўнасцю Лельчыцкага раёна. Пабудаваны гэты святы аб'ект без выкарыстання цвікоў. Тут захавалася унікальная старадаўняя ікона, да якой прыязджаюць паломнікі. Царква цудам уцалела ў вялікую айчынную вайну, калі фашысты побач з ёй спальвалі мясцовых жыхароў. Дзякуючы клопату вернікаў яна захавалася ў сваім першародным выглядзе да сённяшняга дня. Грамадзянская ініцыятыва «Тэрыторыя адзінства» – прыклад любові і клопату аб сваёй малой радзіме. З ростам зялёных насаджэнняў гэты аб'ект з часам стане яшчэ прыгажэй. Жыхары аграгарадка Прыбалавічы упэўнены, што ён абавязкова захаваецца для нашчадкаў і будзе для іх стымулам у далейшай рабоце на карысць роднага краю.